Лукашенко зноў узяўся за сельскую гаспадарку Віцебшчыны, каго ён разносіў гэтым разам. У Гомельскай вобласці ўпаў дрон, але чаму зачынялі мяжу з Расеяй? Завод «Пелінг», які забяспечвае расійскую армію, будуе новы корпус. Што там будзе? Пад Менскам развальваецца мост. Што адбываецца? У Нясвійскім замку для турыстаў адкрылі падземныя хады і бастыёны. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 27 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Александр Лукашенко зноў сабраў нараду, прысвечаную праблемам Віцебскай вобласці сельскай гаспадаркі. Дасталося чыноўнікам і бізнэсоўцам, гучалі пагрозы і старшыні дзяржкантролю. Рэгіён ужо не ўпершыню становіцца прыкладам для разбору сітуацыі ў беларускім аграсектары. Віцебская вобласць пры гэтым застаецца адным з найбольш праблемных рэгіёнаў беларускай сельскай гаспадаркі. Яшчэ на пачатку года Лукашенко патрабаваў распрацаваць для яе асобны антыкрызісны план. Действительно, Витебская область у нас самая проблемная в сельском хозяйстве. На это есть ряд объективных причин. Первое, это самый северный регион наш. Вегетационные сроки намного короче, условно, чем в среднем в Беларуси, даже намного короче, чем в Гомельской и Брестской области. Даже Минская область лучше выглядит в этом плане. Первое. Второе, земли, рельеф земель. Это гористые местности, глина, суглинки, тяжелые земли. Ну и самый главный фактор, я считаю, третий, это плотность населения. У нас в среднем по стране это 40 человек на квадратный километр живет. Есть области, которые там больше 40, а в Витебской области плотность населения 27 человек на квадратный километр. На гэты раз Лукашенко прапанаваў перадаць праблемныя дзяржаўныя гаспадаркі прыватным кампаніям, фактычна прадаваць іх альбо аддаваць у кіраванне інвестарам. У Дубровінскім раёне 10 сельгаспрадпрыемстваў і Віцебскі бекон плануюць перадаць групе кампанію «Сервалюкс». Пры гэтым прадпрыемствы могуць прадаць усяго за одну базовую велічыню. То есть, я так понимаю, это колхозы и переработка? Новы уладальнік мусіць пагасіць запазычанасці і укладаць грошы у развіццё сельскай гаспадаркі. Бюджет наш пустой, денег нет, сельское хозяйство во всех странах требует финансовой поддержки. Так как у нас в бюджете денег нет, надо переложить эту головную боль, проблему на того, у кого есть деньги. И ищут частный бизнес, кто может финансировать сельское хозяйство. Для сравнения, почему польское сельское хозяйство развивается, а белорусское в стагнации, то есть тянемся на месте. Белорусское сельское хозяйство вкладывается около 1 миллиарда долларов ежегодно с белорусского бюджета. Есть у нас такое так называемое союзное государство, которое вообще ничего не выделяет. А теперь посмотрим, что в Польше делается. В Польше 5 миллиардов долларов выделяется из бюджета страны фермерам на то, чтобы они развивались, а не на то, чтобы они поддержали штаны. И плюс еще 5 миллиардов евро ежегодно Евросоюз выделяет. То есть почти 10 миллиардов евро выделяется в сельское хозяйство, в развитие ее. Лукашенко таксама запатрабаваў, каб прыватны бізнес не проста атрымліваў дзяржаўную падтрымку, а развіваў сельскую гаспадарку і ствараў уласную сыравінную базу. 26 жніўня на беларуска-расійскай мяжы часова спынялі рух праз пункт пропуску «Чырвоны камень» у Бранскай вобласці. З беларускага боку гэта пункт сялішча. Прычынай стаў беспілотнік, які ўпаў на дарогу каля пераходу і не выбухнуў. У памежным управленні ФСБ Расіі па Бранскай вобласці заявілі, што рух спынілі, пакуль дрон не прыбралі з дарогі. Кіроўцы паведамлялі, што аўтамабілі не прапускалі з абодвух бакоў мяжы і разварочвалі яшчэ да пункту пропуску. У сераду ўвечары рух праз «Чырвоны камень» аднавілі. Гэта ўжо другі падобны інцыдэнт каля пераходу за жнівень. 11 жніўня яго таксама часова закрывалі пасля атакі дрона. Тады каля пункту пропуску загарэліся некалькі грузавікоў. У Менску будуюць новы корпус для заводу «Пелінг», аднаго з ключавых беларускіх прадпрыемстваў ваенна-прамысловага комплексу. 5павярховы будынак узводзяць на скрыжаванні вуліц Філімонава і Макаёнка. Будаўніцтва адбываецца на фоне актыўнага супрацоўніцтва «Пелінга» з расійскім ваенна-прамысловым комплексам. Паводле справаздачы «Белпол», прадпрыемства ў 23-24 годах вырабіла і прадало Расіі больш за 2300 розных прыцэлаў. У 25 годзе, паводле арганізацыі, «Пелінг» ужо вырабіў 1158 комплектаў прыцэлаў «Сасна-У» і вузлоў да іх. Прыцэлы «Сасна-У» выкарыстоўваюцца пры абсталяванні расійскіх танкаў. Если говорить объективно, то сейчас порядка 260 предприятий, то есть все предприятия Министерства промышленности, входящие в Министерство промышленности, все предприятия, относящиеся к ГВПК, а также около 200 коммерческих структур
той или иной мере работают в рамках выполнения гособоронзаказа, либо помогают обходить санкции для белорусских или российских компаний. Белпол таксама адзначае, што пеленг фактычна выконвае ролю зборачнай пляцоўкі, а найбольш складаныя механічныя і аптычныя дэталі для прыцэлаў пастаўляе Кітай. Такім чынам, новы вытворчы корпус у Менску павінен павялічыць магчымасці прадпрыемства, прадукцыя якога ўжо выкарыстоўваецца ў расійскай ваеннай тэхніцы. 90% украінцаў негатыўна ставіцца да Александра Лукашэнкі. Горш за яго украінцы ацэньваюць толькі Владзіміра Пуціна. Яго негатыўна ўспрымаюць 97% апытаных. 83% украінцаў лічаць стаўленне Беларусі да Украіны варожым. Гэта другі найгоршы паказнік пасля Расіі. Яе варожай да Украіны называюць 97% рэспандэнтаў. Пры гэтым стаўленне да саміх беларусаў таксама пераважна халоднае. Так адказалі 70% апытаных. Для параўнання да расейцаў халодна ставіцца 91% украінцаў. Я прыязджаю сюды амаль з самого пачатку паўнамаштабнага вторгнення, і мне здаецца, што сітуацыя вельмі змянілася на лепшы бок у адносінах да беларусаў. У 22-м годзе украінскае грамадства было, конечно, яшчэ ў такім шоку ад усяго, што адбывалася, і нейкія там непрыемныя фразы, напэўна, можна было пачуць. Але з канфліктамі я ніколі не сутыкалася. Зараз на 26-й год я бачу тут толькі падтрымку, вельмі добрыя адносіны, куды больш разумення да таго, што адбываецца ўнутры Беларусі. Людзі пачалі больш цікавіцца, многія, хто раней не разумеў, што адбываецца ў нашай краіне, уже зразумелі, таму мне здаецца, што ўсё стало нашмат лепш. Апытанне правяла ў жніўні 26-го году рэйтинг груп. У ім узялі ўдзел 2000 паўналетніх украінцаў з усіх рэгіёнаў за выключэннем акупаваных тэрыторыяў і раёнаў без украінскай мабільнай сувязі. У аграгарадку Новы двор пад Менскам абрынулася ў свіслач частка парэнчавага агароджання мосту. Мясцовыя жыхары кажуць, што мост даўно ў дрэнным стане і баяцца новых абвалаў. Неўзабаве па ім пачнуць хадзіць і дзеці. Улады кажуць, што мост пашкодзіўся праз інтэнсіўны рух грузавікоў з прамысловай зоны Менску. Рамонт плануюць пачаць 7 верасня. Праблема старых мастоў актуальная для ўсёй Беларусі. Каля 5200 мастоў былі пабудаваныя пераважна ў 60-70-е гады. Пры гэтым улады заяўляюць пра сістэмы бесперапыннага маніторынгу, якія павінны сачыць за станам мостаў з дапамогай датчыкаў. У 2019 годзе Беларусь падпісала з Еўрапейскім банкам рэканструкцыі развіцця крэдытнае пагадненне на $259 мільёнаў на рэканструкцыю мастоў Беларусі. Але Беларусь атрымала толькі 126 мільёнаў. А пасля пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне банк замарозіў другі транш і спыніў працу ў Беларусі. У школах Беларусі вучняў будуць выбарачна правяраць. Навошта, раскажа Ганна Ермакович. Ахоўнікі атрымалі права выбарачна правяраць рэчы вучняў без законных прадстаўнікоў дзіцяці. Дастаткова прысутнасці педагога. Праверкі будуць тычыцца не толькі школьнікаў, але і настаўнікаў, супрацоўнікаў школаў і бацькоў, усіх, хто заходзіць у будынак. Каго менавіта правяраць ахоўнікі будуць вызначаць самі, звяртаючы ўвагу на паводзіны вучняў і інфармацыю ад педагогаў. Калі настаўнік паведаміць, што вучань раней засвяціўся з негатыўнага боку або можа мець небяспечны прадмет, ягоныя рэчы могуць агледзець. У міліцыі тлумачаць новыя захады выпадкамі нападаў у школах Расіі. Прадстаўнік дэпартаменту аховы заявіў, што бацькам і дзецям трэба прызвычаіцца да новых правілаў і ўспрымаць гэта як норму. У Нясвійскім замку адкрылі 2 новыя экскурсійныя маршруты па лакацыях, якія раней былі недаступныя для наведнікаў. Адзін маршрут праходзіць праз падземны ход 16 стагоддзя з захаванымі абарончымі ўмацаваннямі. Другі па адкрытай частцы бастыёнаў, адкуль адкрываецца від на замкавыя паркі і сажалкі. Новыя прагулкі займаюць ад 20 да 30 хвілінаў і пакуль праводзяцца без гіда. Штогод Нясвійскі замак наведваюць больш за 500 000 турыстаў. У музеі кажуць, што новыя маршруты дапамогуць пераразмеркаваць паток наведнікаў і зменшыць нагрузку на старадаўнюю архітэктуру. Гэта былі навіны 27 жніўня. У нас толькі праверная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.